Візіт Александра Лукашэнкі ў Кітай быў для яго цяжкім, рэкордна працяглым па часе, працаёмкім. Ён не прызвычайны так працаваць. Стары дыктатар кульгаў, выціраў пот і усміхаўся праз сілу. Ці вярнуўся ён з Пекіну ўзмоцненым? Гэта галоўная тэма праграмы «Пра свет». З вами Сергей Переса. Вітаю вас на Белсаце. Са мною традыцыйна Зміцер Міцкевіч. Прытанне, Зміцер. Вітаю. Зміцер, тое, што засталося як бы крыху па-за кадрам афіцыйнай лукашэнкаўскай прапаганды, гэта тое відэо, на якім бачна, як Лукашенко выходзіць з самалёту і на трапе ў Кітаі кульгае. Мы ўжо бачылі такія кадры раней, іх увесь час скрывае ягоная прэс-служба і прапаганда, а паказала кітайскае тэлебачанне. Што цікава, летась таксама падчас візіта Лукашэнкі в Пакістан, вось мы бачым гэтыя кадры, Лукашенко сыходзіць з трапа самалёта ў Пекіне, вельмі павольна, вось тут ён у Пакістане, і ён з цяжкасцю сыходзіць з самалёта. Калі мы глядзім відэазапісы афіцыйныя, якія публікуюць на ягоных сайце ці тэлеграм-канале, гэтых кадраў вы не знойдзеце. Іх не будзе на БТ, іх не будзе на Белце, іх не будзе нідзе. Толькі за мяжой мы гэта бачым. Зміцер, твой каментар мне цікавы. Я зараз такі сфармулюю, прабач. Наколькі вось істотна так нам фокусавацца на тым, што ён кульгае, бо мы бачым, што Пуцін з Сі, яны выглядаюць здаровымі, а Лукашенко все-таки не. Тут просто таксама бачна, што гэта падтрымка іміджа адмысловая, да? Яны ж не могуць паказаць, што, маўляў, Лукашенко, які там всю дарогу будаваў імідж такога там стронгмена, да? Вот яны ж нават кічыліся гэтым, яны просто не маглі перакласці гэта слова правільна з англійскай мовы. І вельмі цікава, да, як яны кічыліся тым, што Лукашенко называюць дыктатарам чарговы раз. Але цікава тое, што яны будуюць вакол гэтага Лукашэнкаў імідж, ну і, канешне, гэтая моцная рука не можа дэманстраваць слабасць публічна, такую фізічную. Таму што пастаянна ж мы бачым, што ва ўнутранай прапагандзе все гэтыя дровы, там, якія колюцца, там, куды ён прыязджае, там нешта паказвае. Да той же самы хакей, зноў жа, таксама для яго з'яўляецца яшчэ адной дэманстрацыяй сілы. І таму дэманстрацыя слабасці, абсалютна непрымальная. І цікава тое, што вот наколькі гэта ўспрымаецца ягонымі калегамі па цэху, так бы мовіць. Вось што цікава, таму што, калі той жа Кім Чен Ын, той жа Сі Цзіньпін, той жа Пуцін бачаць, што сам Лукашенко ўжо не вельмі ў парадку. Як яны яго асабіста ўспрымаюць. То бок яны, можа быць, таксама там паміж сабой абмяркоўваюць, думаюць, ясна, там дзеда ўжо не шмат засталося, і таму што ад яго хацець. І гэта явна не тое, як ён сябе пазіцыянуе. Нагадаем, што Лукашенко упершыню за шматлікія гады, за некалькі тыдняў да паездкі ў Кітай, фактычна нават за тыдзень, крыху больш, чым за тыдзень, прайшоў маштабную двухдзённую медычную камісію, як ён сам казаў, нават у мазгі яму залезлі. Я прапаную паглядзець, мы працягнем тэму візіта Лукашэнкі ў Кітай, ці вярнуўся на тым слабейшым ці мацнейшым, але спачатку паглядзім наш сюжэт. Александр Лукашенко наведаў Кітайскую Народную Рэспубліку самым працяглым візітам у гісторыі. Лёгка не было. Саміт ШАС, парад перамогі ў Пекіне, перамовы з Сі Цзіньпінам, Пуціным і кітайскімі чыноўнікамі. Віталь Бабін разбіраўся, з чым Лукашенко вярнуўся Сі Цзіньпіна ў Менск. З вайскоўцамі і маладымі дзяўчатамі. Гэтак Лукашэнку сустракалі ў аэрапорце ў Кітай, куды ён прыбыў на саміт ШАС. Прэс-служба беларускага дыктатара не паказала, як ён, якому ў гэты дзень споўніўся 71 год, спускаўся па трапе самалёта. А вось кітайскія журналісты запісалі кадры, на якіх Лукашенко з цяжкасцю ішоў па лесвіцы ўніз. Вы просто молодцы. Шматдзённы візіт Лукашэнкі ў Кітай распачаўся з перамоваў з кіраўніком дзяржавы Сі Цзіньпінам, падчас якіх неаднаразова гучалі лістлівыя кампліменты. Вот все остальные вопросы просто меркнут перед тем, что вы творите в Китайской Народной Республике. Ужо на наступны дзень самавешчаны кіраўнік Беларусі распачаў удзел у самым масавым за сваю гісторыю саміце ШАС у Цяньцзіне. Перад пачаткам імпрэзы дзеля групавога фотаздымка Лукашенко стаў не пад чырвона-зялёнымі сімваламі, а пад сцягам іншай дзяржавы Пакістану.
Лукашенко імкнецца знайсці і нейкую процівагу вось гэтай каласальнай залежнасці ад Расіі. Таму ён разглядае Кітай як такога новага сюзерэна. Канешне, цалкам Пекін Маскву не можа замяніць і ў эканамічным плане, і ў іншым, і наўрад ці кітайцы будуць бараніць Беларусь, калі Пуцін надумае яе далучыць. А вось у тым, што Пуцін далучае да Расіі украінскія тэрыторыі, беларускі дыктатар праблемы не бачыць. Пры гэтым час, паводле Лукашэнкі, не збіраецца супрацьстаяць вялікай сямёрцы ці вялікай двадцатцы. Не, галоўная задача прымірыць усіх і актыўна весці супрацу. Мир на евразийском пространстве должен быть не мечтой или лозунгом, а реальностью. Любые односторонние агрессивные действия, направленные против суверенных государств, неприемлемы и опасны. Словы, якія гучаць асабліва цынічна на фоне вайны, якую развязала адна з краінаў-удзельніц час – Расія. У святле праблему з расійскай эканомікай, то для Пуціна было некалькі задач. Першае – это прадэманстраваць па магчымасці палітычную падтрымку пазіцыі Расіі ў вайне супраць Украіны, што, маўляў, ёсць нейкія аб'ектыўныя прычыны пачатку гэтай вайны, мусяць іншыя краіны пайсці на саступкі, на нейкія кампрамісы на карысць Расіі, але ў фінальных дакументах гэтага не было. Таму самым блізкім хаўруснікам для Крамля, які выглядаў на гэтым саміце больш чым сціпла, зноў застаўся Лукашенко, які запэўніў Владимира Путина, што ніхто Расію для Беларусі не заменіць. Опять в это сложное время нам приходится останавливать нацизм, который мог перерасти в фашизм. Поэтому, Владимир Владимирович, будем вместе до конца свою роль и функции выполнять. Не змог Лукашенко не згадаць і сустрэчу Путина і Трампа на Алясцы. Я вас поздравляю. Вместе с Дональдом вы, Трампом, провели хорошую встречу на Аляске. Мы вам аплодировали очень. Гэткая характэрная рыса характару Лукашэнкі – слоўная шматвектарнасць. Гэта таксама не выпадкова, таму што сам візіт у Кітай гэта для Вашынгтона, канешне, у вачах Вашынгтона мінус. Бо якраз Кітай разглядаецца камандай Трампа, і не толькі камандай Трампа, увогуле палітычным істэблішментам Злучаных Штатаў, як галоўны сусветны сапернік, канкурэнт, магчымы вораг. Аднак галоўным для Лукашэнкі быў не столькі самі час, колькі магчымасць падпісаць дарожную мапу супрацы з Паднябеснай у галіне развіцця да 2030 года. В чем выгодность Беларуси? У нас приемлемая стоимость природного газа, у нас излишки электроэнергии. Мы планируем построить вторую атомную станцию, и мы ее обязательно построим. Поэтому вы можете серьезно развернуться не только в Беларуси, на нашем рынке. Падчас сустрэчы з прадстаўнікамі кітайскага бізнесу Лукашенко нечакана для шмат каго з'явіўся ў вышыванцы. Пытанне там было не ў тым, як апрануцца, а як прасунуць інтарэсы прыдворнага бізнесу. Таму што Лукашенко на вось гэтых сустрэчах таямнічых з кітайскімі нейкімі там дзялкамі не хаваў, не ўтойваў таго, што ён хоча забяспечыць выгадныя праекты для набліжаных да сябе асобаў. І ўжо перад самым маштабным парадам у Пекіне, прысвечаным 80-годдзю заканчэння Другой сусветнай вайны, Лукашенку удалося паразмаўляць з шэрагам палітыкаў. Да прыкладу, прэм'ер Славаччыны Роберт Фіцэ пагадзіўся прыехаць у Менск, а паўночна-карэйскі дыктатар Кім Чен Ын нарэшце асабіста запрасіў Лукашенку з візітам у Пхеньян. Зрэшты, на кадрах, якія распаўсюдзіла прэс-служба Лукашэнкі, дыктатар ішоў на вайсковае відовішча акурат у атачэнні Кіма, Сі Цзіньпіна і Владимира Путіна. Аднак ужо падчас самога параду назіраў за ім трохі ў баку ад сваіх галоўных сяброў. Так, Дмітр, ну і на відео було бачно, як Лукашенко, ідучи ось з іншими лідерами, по-перше, його розпілений піджак, каб було трошки холодней і зручней, і, по-друге, він ховав у кишеню сурветку, якою тільки що витирав пот, бо у Пекіні було більш 30 градусів, до чого не призвичайне. Агульновідомий факт, таємниця Полішинеля, що у палацах Лукашенки тримають низьку температуру, і навіть російські журналісти, які туди приїжджають, вони скаржаться, що там холодно попросту, так? Ось головне питання.
на твою думку, улічваючи, што ён дамовіўся, прабіў, так бы мовіць, сустрэчу з прэм'ерам Славаччыны Фіцо, што ў Паўночную Карею ён паедзе, а быў скандал, так? Паўночныя карейцы зняпраўджвалі ранейшыя планы. Вось, на твою думку, Лукашенко вярнуўся мацнейшым, нягледзячы на цяжкасці, ці не? Ці ён слабейшым вярнуўся з Китая? Я не думаю, што ён вярнуўся мацнейшым, таму што нейкіх сур'ёзных вынікаў мы не бачым. Ну, зноў жа, сустрэча з Фіца, ну, што гэта дасць? Я Прорыў ізаляцыі, все-таки кіраўнік дзяржавы еўразвяза, хай сабе і не самы Да, ўплывовы. я маю на ўвазе, Лукашэнку цікавяць нейкія канкрэтныя вынікі, што гэта дасць в плане, ці адменяць санкцыі, там, ці яшчэ штосьці. Ён жа таксама з пункту гледжання практычных рэчаў думае, дзе грошы, бо ён жа таксама, от, калі вядзе размовы з гэтымі кітайцамі, то ён адразу пытаецца пра нейкія бізнес-праекты, што там зарабіць, дзе б грошай для сябе там арганізаваць, так бы мовіць, для сваёй жа кішэні, там краіна яго мала А цікавіць. КНДР, паўночныя карейцы, ему нейкія плюшкі гатовыя предоставіць? Вот тут- Ёсць у іх Вот тут на цікава. чым зарабіць? Я думаю, то, што яго тут можа таксама цікавіць в плане ваеннай супрацы. Тая ж самая ракетная школа. Вось тое, што у паўночных карейцаў ёсць, ну, яны там штосьці выбудоўваюць нейкім чынам. У Лукашэнкі няма. І ён, мне здаецца, крыху зайздрасцю на гэта глядзіць. Ну, вот нават у іх там атрымалася, а мы тут не можам. І падобна, што ён са сваімі чыноўнікамі размаўляе такім жа чынам. Што ён ім кажа, от, ну, паглядзіце, нават гэтае там штосьці могуць зрабіць, нават з імі цяпер лічацца, а мы што, не можам, ну, у нас што не атрымліваецца, як гэта так. І вось таму падобна ён спрабуе наладзіць супрацу і з паўночнай Кареі ў тым ліку для таго, каб можа там в абыход Пуціна нейкім чынам паспрабаваць штосьці зрабіць, хаця зноў жа гэта малаверагодна. Ну але такую дзейнасць яму паказваць трэба, бо яму трэба дэманстраваць нейкую сваю суб'ектнасць. А, напрыклад, для таго ж Фіца гэта хутчэй яму гэта больш карысна. Таму што ён-то пакажа, што, ну, глядзіце, я магу выступіць у ролі медыятара ў выпадку чаго. Ну, Я ён з ж- Путіным сустрэўся, Да. прэм'ер-міністр Славаччыны з Путіным Менавіта, сустрэўся. што я вот з вами тут сижу за адным столом, але я ж яшчэ з гэтымі магу размаўляць. Таму што, напрыклад, в гэтым каштоўнасць Орбана для еўрапейскай палітыкі. Што калі, ну, як бы самім не хочацца кудысьці ехаць, можна Орбана адправіць. Так. Вось і тут Фіца таксама хоча тую ж самую ролю згуляць. Ну, што трэба як бы захоўваць кантакты і там для таго, каб проста выключна для свайго шкурнага інтарэсу. Пасля, ну, мець магчымасць выконваць, напрыклад, такія функцыі нейкага пасярэдніка. Так, ну, все роўна, калі мы ўбачым, што Лукашенко высядае, кульгаючы з трапа самалёта ў Пхеньяне праз нейкі час, то это будзе сведчыць пра тое, што ён уцягвае Беларусь вось гэту вось сімвалічную вось зла яшчэ глыбей, так? Ну, таму што Кітай — это адна справа, але Паўночная Карэя — гэта зусім ужо зашквар. Абсалютна. Мы в гэтым месцы вымушаны паставіць кропку на падсумаванне візіту Лукашенка в Кітай.